100 гадоў таму дзесяткі тысяч людзей з'язджалі з беларускіх зямель у злучаныя штаты Амерыкі за лепшым жыццём, новымі перспектывамі і вялікімі грашыма. Іх жыццё на радзіме ў Беларусі ці ў расійскай імперыі, ці Польшчы, ці савецкай Беларусі было складаным са шматлікімі выпрабаваннямі. У падкастах «Земля свабоды» мы расказваем гісторыі ўраджэнцаў Беларусі пра тое, як яны жылі на беларускіх абшарах 100 гадоў таму і што атрымалі на чужыне, куды часцяком з'язджалі без грошай, але са спадзяваннямі на лепшае. Палатно працягвае цыкл аповедаў пра беларускіх яўрэяў, якія з'ехалі ў Амерыку 100 гадоў таму. Гэтым разам мы расказваем гісторыю Хільды Сігал з Пружану, якая пераехала ў Нью-Йорк. Не, гэта не быў маленькі горад, гэта быў прыгожы горад. У мой час там жылі, напэўна, 18 тысяч чалавек. Аднак ён быў добра пабудаваны. Ён быў падобны да знака плюс, разумееце? Быў цэнтр, былі вуліцы, якія ішлі ад яго. Была галоўная вуліца, добра дагледжаны горад. Ой, я не магу гаварыць. Я ведала, што яна будзе плакаць. Чаму ты плачаш? Не ведаю. Чаму? Я не ведаю. Тады супакойся, хочаш выпіць вады? Ты ж глядзіш Лары Кінга пастаянна, ён інтэрв'юіруе людзей. Гэта ж такая сітуацыя. Чаму ты плачаш? У цябе пытаюцца, ты адказваеш на пытанні. Тут шмат пра што можна расказаць. Так, Хільда Сігал упершыню расказвае пра Пружаны, горад, у якім яна нарадзілася праз 2 тыдні пасля пачатку Першай сусветнай вайны ў сярэдзіне жніўня 1914 года. Яна нарадзілася ў шматдзетнай яўрэйскай сям'і. Разам з Хільдай было 7 дзяцей, усе дзяўчаты. Таму бацька дзяўчынкі, Сэм, з'ехаў з расійскай імперыі ў Злучаныя Штаты на працу, каб забяспечыць сям'ю грашыма. Хільда памятае, што на той момант ёй было ўсяго 10 гадоў. Да пераезду ў Амерыку бацька дзяўчыны працаваў у Пружанах, прадаваў фрукты на рынку, яблыкі, грушы, слівы, ягады. Па словах Хільды, самым люксавым фруктам былі апельсіны. Іх маглі купіць толькі самыя заможныя людзі. У Пружанах Хільда скончыла мясцовую школу і па яе ўспамінах мела вельмі добрае жыццё. У яе было шмат сяброў, сям'я мела грошы, бо бацька працаваў у Амерыцы і дасылаў долары. Яўрэі займаліся ў асноўным бізнесам, і заўсёды было небяспечна, бо заўсёды баяліся палякаў, якія маглі быць да яўрэяў злымі. І рускіх, бо баяліся, што яны прыйдуць. Але мы жылі камфортна, бо мелі грошы. Бацька дасылаў кожны месяц $60, наколькі я памятаю, а маці пра нас клапацілася. Хільда памятае, што ў Пружанах жыло шмат яўрэяў. Не яўрэі, то бок хрысціяне, у асноўным жылі за горадам у сельскай мясцовасці і займаліся сельскай гаспадаркай. Дзяўчына кажа, што ў горадзе адчуваўся дух антысемітызму. Часам было страшна хадзіць па вуліцах, дзе не жылі яўрэі. У той жа час яна адзначае, што ў Пружанах пры яе жыцці не было ніякіх пагромаў ці нападаў на яўрэяў. Пружаны запомніліся дзяўчыне тым, што гэта быў горад з вялікай колькасцю навучальных установаў. Там былі яўрэйскія, польскія школы, установы, дзе можна было навучыцца слесарнай справе ці атрымаць адукацыю настаўніка. Хільда дагэтуль памятае свой дом у Пружанах. Па яе словах, яна магла бы знайсці яго і цяпер. Гэта быў вялікі драўляны дом. У доме былі 3 вялікія кватэры. У адным пакоі жылі гаспадары дома, адна кватэра здавалася іншай сям'і, а ў трэцяй жылі Хільда і яе сёстры і бацькі. Сям'я Хільды адзначала ўсе яўрэйскія святы, была кашэрнай. Маці Хільды Дора не ўмела чытаць і пісаць, але хацела, каб яе дочкі былі адукаванымі. Акрамя школы, у якую хадзілі дочкі, маці наняла настаўніка, які займаўся з імі дома. Сям'я Хільды з'язджала з Пружанаў у Амерыку ўзімку 1929 года. Гэта была халодная і снежная зіма. Яны нават не змаглі знайсці фурманку, таму прыйшлося ехаць да чыгуначнай станцыі за горад на вялікіх санях. З сабой маці запакавала шмат адзення і пёравых падушак. Мы ўзялі пёрвыя падушкі, якія вырабілі тут. Мы не бралі коўдры. Што яшчэ мы бралі? Не магу зараз успомніць, але пёравыя падушкі былі каштоўнымі. Не ведаю. Такога шмат было ў Амерыцы. Чаму мы гэта ўсё бралі? З Пружанаў яны дабраліся да Варшавы. У Варшаве трэба было прайсці медагляд і атрымаць візу ў амерыканскага консула. Падчас медыцынскага агляду ў будучых пасажыраў караблёў аглядалі валасы, вочы, зубы.
Хільда ўспамінае, што ў той час шмат людзей ехалі не толькі ў Амерыку, але і на Кубу і Аргенціну. Для Хільды гэта была не першая паездка ў Варшаву, бо раней яна ездзіла ў польскую сталіцу разам з класам. Калі дазвол на выезд у Амерыку быў атрыманы, сям'я Хільды павінна была адправіцца туды з Гданьска. Аднак бацька быў супраць, бо баяўся, што непагадзь і зімовае надвор'е могуць негатыўна паўплываць на паездку. Таму яны адправіліся цягнікамі ў Шэрбур, у Францыю, адкуль пачалася фінальная вандроўка ў Злучаныя Штаты Амерыкі. Гэта было вельмі цікава, бо гэта першы раз, калі мы ехалі цераз тунэлі, і было цікава. Спачатку цёмна, затым зноў станавілася светла. Некаторыя людзі ўжо ведалі, як гэта было, таму ўсё тлумачылі нам. Нам давалі ежу, нам давалі бананы, а мы не ведалі, як іх есці. Нам прыходзілася пытацца ў людзей, каб яны прыйшлі і патлумачылі, як есці гэтыя бананы і тую ежу, якую мы бачылі ўпершыню. Мы нават і не думалі, што бананы трэба чысціць. Вось гэта быў першы раз, як мы навучыліся есці бананы. Вандроўка на караблі ў Амерыку запомнілася Хільдзе не лепшым чынам. Яна памятае, што ёй стала дрэнна, у яе пачалася марская хвароба. Яе ванітавала некалькі дзён запар, яна нічога не магла есці. Хільдзе стала лягчэй толькі тады, калі карабель ужо падыходзіў да Нью-Йоркскай бухты. Спачатку пасажыраў высадзілі ў порце Бэттэры Парк. Там іміграцыйныя афіцэры правяралі дакументы, дазвалялі ці не дазвалялі ўезд у Злучаныя Штаты. Сям'і Хільды не вельмі пашанцавала. Высветлілася, што ў бацькі дзяўчыны не было задэкларавана дастаткова грошай, то бок па дакументах іміграцыйнай службе было зразумела, што той не зможа забяспечыць сям'ю з жонкай і 7 дзецьмі. Бацьку спатрэбілася некалькі дзён, каб сабраць неабходныя дакументы і засведчыць, што ён дастаткова зарабляе, а пасля забраць сям'ю з іміграцыйнага цэнтру. Хільда Сігал прыехала ў Амерыку на караблі Аквітанія ў 15 гадоў. Ішоў 1929 год. У Амерыцы сям'я Сігалаў жыла ў Бронксе, у Нью-Йорку. Першае ўражанне Хільды ад горада не было пазітыўным. Яна палічыла, што ў ім вельмі брудна. Першая кватэра, у якой жыла сям'я ў Амерыцы, была невялікай і халоднай. Маці Хільды амаль адразу сказала, што яны не застануцца там жыць. Таму бацька вельмі хутка знайшоў вялікія апартаменты з 5 пакоямі. Хільду, як і яе сясцёр, аддалі ў школу. Хільда адносна хутка вывучыла англійскую мову. Аднак доўга ў школе яна не засталася, бо знайшла працу, стала краўчыхай. Хільда прыехала ў Амерыку ў той час, калі пачалася вялікая дэпрэсія. Яна памятае, як людзі стаялі на вуліцах і грэліся ля бочак з вуголлем. Памятае, як людзі стаялі ў чэргах за ежай, як прадавалі штосьці на вуліцах. У Амерыцы Хільда далучылася да арганізацыі, якая аб'ядноўвала людзей, што прыехалі з розных куткоў Польшчы. На самой справе гэта было палітычным аб'яднаннем. Хільда называе яго сацыялістычнай партыяй. Там жа яна сустрэла свайго будучага мужа, Макса Тайтлбаума. Хільда выйшла замуж у 19 гадоў. Так, ён падарваў мне прыгожы гадзіннік, а я люблю брыльянты. Той гадзінік быў з брыльянтамі. Ён выглядаў вельмі дарагім. Таму я сказала яму: «Ты даў шмат грошай на гадзінік, але я б хацела брыльянтавы пярсцёнак». А ён сказаў: «Не хвалюйся, я падару табе пярсцёнак таксама». У шлюбе з Максам Тайтлбаумом у Хільды нарадзілася 3 дзяцей: Глорыя, Сеймур і Дарын. Муж Хільды памёр у маладым узросце. Жанчына пазней пабралася шлюбам у другі раз з Джо Сігалам. Дзякуй, што былі з намі. Гэта падкаст «Зямля свабоды» ад Палатно. У наступным эпізодзе мы раскажам яшчэ адну гісторыю ураджэнкі Беларусі Хелен Вайнберг. Далей яшчэ цікавей.